Вітаю, шановне господарство, у эфіры «Аб'ектыў», з вами Ярослав Стешик. Распачынаем агляд галоўных навінаў у Беларусі і свеце. І сёння галоўная беларуская навіна – частка глобальнай пагрозы. Чым змагацца з коронавирусом? Клинические исследования, то есть это возможно ли эту вакцину дать людям, человеку, занимают в среднем 1 год. У Беларусі новыя інфікаваныя. Хто ідзе ў канкурэнты Лукашэнкі? Вось такое пасведчанне ўдзельніка народнага галасавання атрымаюць 5 кандыдатаў ад апазіцыі на адзінага. Пытанне вось гэты будучы адзіны кандыдат, наколькі ён патрапіць у чаканні менавіта шырокага электарата. Людзі ў пагонах. Сотрудники милиции сейчас не ведут борьбу с преступностью, а занимаются политическим сыском. У Беларусі дзень міліцыі. Агульны лік інфікаваных коронавірусам у свеце усё бліжэйшы да 100 тысячаў. Пашыраецца і геаграфія хваробы. COVID-19 зафіксаваны ва ўсіх краінах-суседках Беларусі. Там пакуль размова пра адзінкавыя выпадкі. У Беларусі лабараторна пацверджаныя 6 выпадкаў інфекцыі у Менску і Віцебску. Пакуль навукоўцы шукаюць вакцыну і эфектыўныя сродкі лячэння, беларусы бароняцца ад смяротна небяспечнай хваробы часныком і вітамінамі. Наколькі гэта эфектыўна, распавядзе Вольга Старсціна. Мінула 5 дзён, як выявілі коронавірус у Беларусі. На шчасце, ні пандэміі, ні панікі няма. Я просто простудилась, поэтому надела. Я живу обычной жизнью. Ну, думаю, до нас не доберется. Кто заболеть должен, тот заболеет. Оптимизм нам в помощь. Акрамя аптымізму прыдасца і прафілактыка. Самая простая і дзейсная захада – часцей мыць рукі. У некаторых грамадскіх месцах нарэшце з'явілася мыла і антысептыкі. Больш дбаюць і пра чысціню некаторых установаў. В общежитиях тоже предоставляются меры безопасности, какие-то дополнительные. То есть это антисептики, у нас там каждый день полы моются. Все стерильно, все замечательно. Што яшчэ варта рабіць, каб не падхапіць віруса? Я просто побольше дома сижу. Руки приходится мыть почаще, меньше контактировать. Есть такая коллоидная вода. Мы каждое утро и днем, и вечером брызгаем в горло. И возле себя. Ем фрукты, киви, грейпфруты, яблоки. Чесночок поем, сальце, и все нормально. Чеснок каждый день ем. Ничего, тоже помогает. Як сцвярджаюць эксперты Сусветнай арганізацыі здароўя, ні часнык, ні 40-градусныя ды іншыя алкагольныя напоі ад заражэння коронавірусам не ўратуюць. Адзінае, што можа абараніць чалавецтва ад віруса – гэта вакцына. Известно, что идут испытания, но клинические исследования, то есть это возможно ли эту вакцину дать людям, человеку, занимают в среднем 1 год. А тым часам у Беларусі амаль 15 тысячаў чалавек застаюцца на кантролі з прычыны коронавіруса. Медыкі даследавалі 85% студэнтаў, якія кантактавалі з заражаным COVID-19 студэнтам з Ірану. Правяраюць і тых, хто меў стасункі з інфікаваную жыхаркаю Віцебску, якая нядаўна вярнулася з Мілану. Паводле дактароў, стан інфікаваных здавальняльны. Распаўсюджаная ж расійскім тэлебачаннем інфармацыя пра ахвяру коронавіруса ў Беларусі непраўдзівая. Напярэдадні Першы канал прызнаў памылку. Братья, это ошибка. Наша ошибка. Но, как говорят, невынужденная ошибка, случайная, ненамеренная, но все равно, простите, ошиблись. Никто не умер в Беларуси. Все живы. І каб так было надалей, медыкі раяць і цяпер, і пазней прытрымлівацца здаровага ладу жыцця. Здаровае харчаванне і спорт – найлепшая абарона ад усіх хваробаў. Вольга Старасціна, Белсат. Беларусь падымае стаўкі акцызаў на бензін і дызельнае паліва адразу ў 4 разы. Але толькі на імпартнае. Паліва, выгнанае на беларускіх перапрацоўчых заводах, у тым ліку з расійскай нафты, паводле давальніцкай схемы, указам кіраўніка дзяржавы мае тыя самыя акцызы. Гэта контрманеўр у нафтавай вайне супраць Масквы, мяркуе эканамічны эксперт Сергей Балыкін. Белорусские власти решили простимулировать таким образом нефтетрейдеров, торговцев нефтепродуктами, работать с нашими НПЗ по давальческой схеме.
простимулировали в традиционном белорусском стиле, создав дополнительные барьеры. Для эксперта подвышение акцизов не потягне за собой росту коштов на заправках. Але гэтыя захады робяць менш выгодным экспорт готового бензину и дизелю, ды больш прываблівымі аддаванне сырой нафты на нафтан и мазырскі НПЗ на перапрацоўку. С пачатку года Россия спыніла буйныя пастаўкі нафты ў Беларусь трубаправодам «Дружба», наўпрост звязваючы кантракты з паглыбленнем эканамічнай і палітычнай інтэграцыі. Цяпер беларускія НПЗ працуюць у палову магутнасці. Затое знайшліся альтэрнатывы. Беларусь купляе сыравіну танкерамі праз Балтыйскае і Чорнае мора. 5 прадстаўнікоў палітычных партыяў і рухаў прэтэндуюць на званне адзінага кандыдата ад дэмакратычнай апазіцыі. Гэта Павел Севярынец, Мікалай Казлоў, Юрась Губарэвіч, Вольга Кавалькова і Аляксей Янукевіч. Яны ўдзельнікі праймерыс папярэдняга галасавання. Былая дэпутатка палаты прадстаўнікоў Ганна Канапацкая атрымала адмову ў рэгістрацыі. Чаму, ведае Галіна Абакунчык. Вось такое пасведчанне ўдзельніка народнага галасавання атрымаюць 5 кандыдатаў ад апазіцыі на адзінага. Яшчэ для аднаго заяўніка удзел у прэзідэнцкай кампаніі ад аб'яднанай апазіцыі ўжо завершаны. Павел Севярынец, Мікалай Казлоў, Юрась Губарэвіч і Аляксей Янукевіч сталі кандыдатамі аўтаматычна. Яны рэгістраваліся на адзінага ад сваіх партыяў. Правамоцнасць рэгістрацыі спраўджвалі ў Ольгі Кавальковай ды Ганны Канапацкай, якія з'яўляліся шляхам збору галасоў. У выніку Канапацкую не зарэгістравалі з прычыны недасканаласці сабраных подпісаў. І не толькі. Ганна Анатольевна не працавала на першым этапе кампаніі народнага галасавання для ўмацавання даверу. Вы ўсе памятаеце яе выказванні ў сацыяльных сетках. Было голосование, у каждого свои были доводы, видимо. Ну вот в результате Анна Конопадская не прошла праймерис. Сёння прэтэндэнты на адзінага распачалі збіраць галасы сваіх прыхільнікаў, а завершыць працэдуру народнага галасавання 15 траўня. Дзеля гэтага аб'едуць 56 гарадоў краіны. Нават тая працэдура, якая зараз запускаецца, яна лепш, чым ніякага супольнага дзеяння. Чакаем, канешне, удзелу вельмі шырокага колу мясцовых жыхароў, но, напэўна, як жыццё пакажа, бо часам людзі баяцца, бо мясцовая ўлада можа ціснуць. Каго б вы хацелі бачыць з апазіцыі ў якасці кандыдата на прэзідэнцтва? Пытаемся ў людзей на вуліцах Менску. Никого не знаю, никого не хотел. Сверинца. Я очень уважаю этого человека, который борется, который не сдается. Не знаю даже, кто из оппозиционеров. Ну, у нас баллотируется. Не могу сказать. В настоящее время из оппозиции я, к сожалению, не могу назвать никого. Я даже не знаю, кто там в оппозиции. Даже не знаю, не могу сказать ничего. Мэта народнага галасавання – удзел і перамога ў прэзідэнцкай кампаніі. Аднак гэтыя памкненні могуць не супасці з чаканнямі шырокага кола патэнцыйных выбарнікаў, лічыць адмысловец. Могуць быць нажніцы паміж запытамі апазіцыйнага актыву і запытамі шырокай масы электарату. Таму што першым можа падабацца такі болей радыкальны чалавек, а маса яна можа і трошки насцярожана ці нават дастаткова насцярожана паставіцца да чалавека, які там кліча на плошчу, умоўна кажучы, кліча на барыкаду. Удзельнікі праймерыс прапаноўваюць грамадзянам галасаваць за свайго кандыдата непасрэдна падчас сустрэчы або праз электроннае галасаванне. Аб'яднаная апазіцыя таксама заяўляе, што ў выпадку адмовы ў рэгістрацыі свайго кандыдата ўладамі яна будзе заклікаць сваіх прыхільнікаў да байкоту прэзідэнцкай выбарчай кампаніі ды да акцыю пратэсту. Галіна Абакунчык, Белсат. Працягваем выданне «Аб'ектыву». Верховная Рада Украины отправила у отставку премьер-министра Алексея Гончарука, самого молодого премьера в истории Украины. Автоматично зменяется увесь урад. Новым премьер-министром с подачи президента Зеленского обрали Дзяніса Шмыгаля, які быў намеснікам Гончарука. Што яшчэ адбываецца ў свеце, распавядзе Кірыл Смяглікаў. Турция за апошнія сотні забіла яшчэ 299 праасадаўскіх сірыйскіх вайскоўцаў у сірыйскай правінцыі Ідліб. Вайсковую аперацыю «Вясновы шчыт» Анкара распачала яшчэ 1 сакавіка. Турэцкае войска знішчыла 3 сірыйскія баявыя самалёты, 151 танк, 47 гаўбіцаў і каля 77 бронетранспарцёраў і 7 сістэм супрацьпаветранай абароны. Паводле турэцкага боку аперацыя носіць характар самаабароны. Заўтра прэзідэнт Эрдаган плануе сустрэцца ў Маскве з Владзімірам Пуцінам і абмеркаваць умовы
спынення агню. ААН папярэджвае, што аперацыя ў Ідлібе можа стаць найгоршым гуманітарным крызісам 9гадовай грамадзянскай вайны ў Сірыі. У сувязі з вайсковым канфліктам у сірыйскай правінцыі Ідліб моцна ўзрасла колькасць нелегальных мігрантаў з Сірыі на грэцкім востраве Лесбас. Мясцовыя жыхары настолькі напалоханы, што вымушаны будаваць блокпасты і не пускаць новапрыбылых у гарады і на цэнтральныя вуліцы. Цяпер на выспе з насельніцтвам 86 тысяч чалавек застаюцца прыкладна 19 500 уцекачоў. Чыноўнікі б'юць трывогу і патрабуюць, каб Рада бяспекі Грэцыі перавезла 5 000 уцекачоў на мацярык, ды гэтак перадухіліла далейшае пагаршэнне сітуацыі на востраве. Еўразвяз прыняў рашэнне падоўжыць санкцыі супраць Расіі за парушэнне тэрытарыяльнай цэласнасці ўкраіны. Санкцыі датычаць 44 юрыдычных асобаў і сепаратыстаў, якіх падтрымлівае Крэмль. Таксама па-ранейшаму застаюцца замарожаныя сродкі 175 расейцаў. Пасля анексіі Крыму і пачатку вайсковых дзеянняў на Донбасе Еўразвяз распачаў фінансавыя і палітычныя санкцыі супраць расійскага боку, падаўжаючы абмежаванне ўжо некалькі разоў. У каталіцкім касцёле ў Мехіка накрылі рэлігійныя выявы жанчын фіялетавай тканінай на знак салідарнасці з жанчынамі Мексікі, якія цярпяць гвалт і гендерную няроўнасць. Незвычайны крок касцёлу прымеркаваны да 8 сакавіка і запланаванага страйку жанчын. Кампанія барацьбы з гендерным гвалтам у Мексіцы распачалася пасля забойства 25гадовай жанчыны і 7гадовай дзяўчынкі. Паводле ўладаў у Мексіцы штодня забіваюць прынамсі 10 жанчын. Кірыл Смяглікаў, Белсат. Роўна 103 гады таму бальшавіка Міхаіла Фрунзе прызначылі часовым начальнікам баявых дружынаў рабочых у Менску. Тады ж ягоны атрад напаў на ўпраўленне паліцыі гораду і захапіў ключавыя дзяржаўныя установы. Цяпер, паводле указу Александра Лукашэнкі, гэтую дату адзначаюць як дзень стварэння беларускай міліцыі. Пра розныя бакі міліцэйскай працы Вітаўт Сіўчык. Нагрудный знак за выдатную службу. Ірына Львова закончыла юрыдычны факультэт БДУ і ў сярэдзіне 90-х прыйшла працаваць следчай у міліцыю. У меня обостренное чувство справедливости. Паступаючы на службу, мела романтычныя ўяўленні аб МУС. Прыгожая і зладжаная праца, службовы транспарт, узаемадапамога. На практыцы ж усё аказалася больш празаічна. Наступают сутки твоего дежурства, и ты не знаешь, чем будешь заниматься. То есть это может быть и хулиганство на улице, это может быть и разбойное нападение, это и ДТП, и убийство, все что угодно, понимаете? И все надо разбираться и переключаться. А ведь следователь – это сотрудник, который идет по следу. То есть ты должен ставить себя на место преступника, чтобы проработать эту ситуацию. З 2012 до 2016 Ірына Львова ўзначальвала следчы камітэт у гарадоцкім раёне. У 2014 была аб'яўленая чалавекам года Вісебшчыны за ўзорнае выкананне службовых абавязкаў. Я встречаю людей, которых я привлекала. Надо сказать, что никто из них не сказал, что вот незаконно, несправедливо, что я кого-то унизила, оскорбила. Ірына Львова дадае, міліцыя сапраўды дапамагае людзям у патрэбе. Згодная з ёй і частка апытаных намі магілёўцаў. Гэта вельмі адказная справа. Престижно считается. Тяжелая работа. И надо, склад характера надо такой иметь, наверное. Быть тяжело, трудно, морально. У нас сын працуе в милиции, да. Вот, и... естественно, мы с уважением относимся. Але не бракуе тых, хто мае зусім іншую думку. На данный момент, то есть доверия милиции вообще никакого нет. То есть это палочная система, их постоянно людей унижают, то есть избивают. Милиция мне не нравится. Не всегда хорошо отношусь к этой профессии. Вот, поэтому я бы не стал бы. К тому же она, немножко бывает... подразумевает себе делать плохие вещи. З гэтым пагаджаецца ветэран МУС Уладзімір Няпомняшчых. Нашим так называемым президентом создана такая система власти. Потому что сотрудники милиции сейчас не ведут борьбу с преступностью, а занимаются политическим сыском, преследуют тех, кто по-другому думает. Власть должна меняться постоянно, как памперсы. Тогда будет все в порядке. Тогда и милиция будет своими делами заниматься. Летась у Беларусі змяніўся міністр унутраных справаў. Ни повода, ни оснований просить извинения у цыганов.
Пераемнікам Ігара Шуневіча стаў Юрый Караеў, але орган, нягледзячы на змену рыторыкі міністра, усё роўна застаўся карным, звяртае ўвагу блогер Сергей Пятрухін. Каб нешта змянілася ў працы міліцыі, трэба, каб тыя, хто міліцыю дыскрэдытуе, были с ганьбой звольнены с працы. Сотрудникам, порядочным сотрудникам я пожелаю продвижения по службе, успехов в службе, здоровья крепкого. Но я не желаю хорошего ничего тем, которые лжесвидетельствуют, фальсифицируют, подбрасывают. Эти люди являются преступниками. Пры гэтым міліцыя адносіцца да такіх структураў, якія ўтрымліваюцца з бюджэту, а значыцца з нашых з вамі падаткаў. Вітаўт Сіўчык, Белсат. Следчы камітэт закончыў следства ў справе аб смяротнай неасцярожнасці падчас салюту 3 ліпеня ў Менску. Абвінавачаныя 2 працаўнікі расійскай фірмы, што пастаўляла феерверкі, і камандзір роты Менскай вайсковай камендатуры. Матэрыялы справы перадалі пракурору для накіравання ў суд. Следчыя высветлілі, што піратэхніка мела вытворчы брак. Калібр большай часткі боепрыпасаў перавышаў норму, што не дазваляла набіць іх у ствалы салютных установак. Неадпаведнасць выявілі працаўнікі Менскай вайсковай камендатуры напярэдадні салюту. Каб выправіць дэфекты і замяніць бракаваныя боепрыпасы, у Менск прыехалі 2 інжынеры расійскай фірмы-вытворцы. Тым не менш, небяспечныя феерверкі былі скарыстаныя. Трагедыя адбылася ў сталіцы падчас святочнага салюту ў гонар дзяржаўнага свята Дня незалежнасці. Піратэхніка выбухнула на нізкай вышыні і ў ствалах марціраў. У выніку загінула жанчына, яшчэ 11 асобаў пацярпелі. Перспектыўны рачны канал Е40 працягваюць будаваць. Яго украінская частка будзе гатовая ўжо сёлета. Пра гэта нашаму карэспандэнту паведамілі ў Міністэрстве інфраструктуры Украіны. Водны шлях ад мора да мора пройдзе праз Украіну, Беларусь і Польшчу, дазволіць істотна зменшыць кошты грузаперавозак і створыць новыя працоўныя месцы, у тым ліку далёка ад мегаполісаў. Супраць будоўлі выступаюць экалагічныя актывісты. А што кажуць у Міністэрстве прыроды Беларусі, высветляла Наста Каханович. Поплавы – месца гнездавання і адпачынку рэдкіх відаў птушак дубальта, вялікага грыцука. Менавіта тут, на Тураўскім балоне, увесну спыняюцца сотні тысяч кулікоў. Гэта самае буйное ў Еўропе месца збору гэтых пералётных птушак. Праз гэтае месца ўжо некалькі гадоў чыноўнікі 3 краінаў плануюць правесці водны шлях Е40. Е40 спалучыць Чорнае мора з Балтыйскім. Яго працягласць больш за 2000 кіламетраў. Прыблізна траціна шляху пройдзе праз нашу краіну. Рэчышча плануюць выпрастаць і пабудаваць прапускныя шлюзы. Выпрастоўванне Прыпяці непакоіць не толькі грамадскіх актывістаў, але і беларускіх арнітолагаў. Там, где, например, всегда есть паводок, потом это все смывает, сносит. Это плодородный ил, но он как бы тоже нужен и для растений, и для развития корма, кормовой базы. Вот здесь вот может быть как раз-таки вот этот пробел. Вот этого может не стать. У Міністэрстве прыроды перакананы, Е40 не нясе пагрозы прыродзе. Он будет соответствовать всем экологическим требованиям как Республики Беларусь, так и международным стандартам. При любом строительстве рассчитывается экологическая обстановка и делается проект с целью того, чтобы сохранить экологическую обстановку, сохранить биотопы. У беларускім міністэрстве транспарту і камунікацыі публічна не гавораць, на якім этапе цяпер праект. Украінскія ж калегі заяўляюць, яны ўжо прыступілі да рэалізацыі. Забеспячэнне карабельства на Прыпяці на ўзроўні 1,6 метра запланавалі на 2020 год. І ад Херсона да Кіеўскага вадасховішча на ўзроўні 3,65 метра таксама запланавалі на гэты ж год. Ва ўкраінскім ведамстве таксама запэўніваюць, адмоўнага экалагічнага ўплыву ад воднага шляху не будзе. Апошняя сустрэча міністраў Беларусі і Украіны у нас акурат была 6 лютага, дзе падпісалі дарожную мапу аб развіцці суднаходнай рэчкі Дняпро. І там таксама ўсе захады прапісаны і адносна Прыпяці, і адносна Дняпра. Некалькі гадоў таму польскі бок зрабіў тэхнічна-эканамічнае абгрунтаванне праекту. У ім аналітыкі знайшлі шэраг хібаў, былі няўлічаныя капітальныя выдаткі і страты ад змены прыроднага асяродку. Цяпер толькі рыхтуюць новае абгрунтаванне праекту. Гаварыць пра нейкую рэалізацыю на тым этапе, калі не зусім зразумела, ці гэты праект прыбытковы, ці стратны, якія ягоныя вынікі, таму што мы не маем яшчэ, не бачым гэтых дакументаў, прынамсі дзіўна.
Бюджэт праекту пры гэтым вагаецца. Паводле апошніх звестак, толькі на польскі участак шляху трэба выдаткаваць больш за 22 мільярды долараў, хаця 3 гады таму увесь праект ацэньвалі на 10 мільярдаў. Улетку запланаваныя трохбаковыя сустрэчы, дзе будуць вызначаць далейшы лёс каналу. Наста Каханович, Белсат. Гэта ўсе навіны ў аб'ектыве, а наперадзе размова дня Святланы Калінкінай з прэтэндэнтам на ўдзел у прэзідэнцкіх выбарах. Гэта прадпрымальнік з Фаніпалю, які не ўваходзіць у беларускую палітычную тусоўку. З вамі быў Ярослаў Сцешык. Да сустрэчы.